Спаборніцтвы праходзяць на розных дыстанцыях ад спрынтарскіх 50 метраў да марафонскіх 1500. Чэмпіянат краіны для беларускіх плыўцоў з'яўляецца кваліфікацыйным для выканання адборачных нарматываў на чэмпіянат свету ў карэйскую Кванджу, сусветную універсіяду ў Неаполі і алімпійскія гульні ў Токіо. Довольны пока своими результатами. Сегодня, например, в утренней части программы уже у нас очередной рекорд страны. Алина Змушко на дистанции 50 метров баттерфляем установила рекорд. И 2 отбора на чемпионат мира и лицензия на Олимпийские игры. Новый рекорд Беларуси – 30,61 секунда. Удалось улучшить свой результат больше, чем на полсекунды от личного рекорда и от национального рекорда, также мною принадлежащий. Но в основном довольно все еще впереди, и так как полтинник – это не основная дистанция, но я улучшила ее, значит, и сотню можно проплыть хорошо, довольно-таки. Поэтому рассчитываю на 100-метровку. Да чэмпіянату краіны нацыянальная каманда пачала рыхтавацца ў студзені. За гэты час яна правяла некалькі трэніровачных збораў, у тым ліку і на востраве Тэнерыфе. Спартсмены ўпершыню папрацавалі ў гідраканале. Затым зборная паспяхова выступіла на турнірах у Рызе і Марселі. Чэмпіянат па плаванні ў Брэсце будзе доўжыцца 3 дні і завершыцца ў суботу ўвечары. Олег Завадскі, Мікалай Кавалёў, тэлерадыёкампанія «Брэст».